Калі нашыя дзяды і бабулі умелі весці гаспадарку так, каб нічога з яе не прападала, то чаму не можам мы? Можам. І не кажыце, калі ласка, што гараджанаў гэта не тычыцца. Ганна Вашченко. Первоначально говорят о том, что надо брать яркие для чего? Новае жыццё любімай цішоткі – гэтае пытанне актуальнае не з учора, як і мастацтва, якое вучыць нас ашчаднасці, гаспадарлівасці і хоць называецца па-англійску «пэтчворк», але мае трывалыя карані ў нашай культуры. Дыванкі, посцілкі, карціны, са старой тканіны можна зрабіць што заўгодна. Калі чарговы раз была в філіяле Веткаўскага музея, я ўбачыла вось падушечку. Тады эта выстава только формировалась, и была фактично одна подушечка. Я убачила эту подушечку и влюбилась в ее. Мне сразу стало, вот я захотела зрабіць что-нибудь дробненькое, но в такой же технике. Закахацца ў калекцыю філіялу Веткаўскага музея лёгка. Там сабраныя рэчы 100-гадовай даўніны, зробленыя ў трохкутнікавай разнавіднасці пэтчворк. Збіраючы, працаўнікі і самі полюбілі да асвоілі рэдкую тэхналогію, а цяпер вучаць ёй і іншых. Есть, когда блоками собираются лоскуты и превращаются в большие покрывала. А есть маленькие треугольнички, они по-разному могут разрезаться, разные сами фактуры ткани могут использоваться, но это все равно потом превращается в коврики чаще всего. И если в фондах музея были взяты коврики, которые сделаны из трикотажа, мы сегодня делали из хлопчатобумажных тканей, подставочки под горячие. Пэтчворк – тэхніка рукадзелля, якой валодалі як на беларускіх землях, гэтак і ў старажытнай Англіі, Японіі ды Егіпце. Але сваю актуальнасць настолькі экалагічны занятак наўрад ці калісьці згубіць. Таму далучайцеся. Ганна Вашченко, Белсад.